А ў першы дзень тыдня на досведку, калі было яшчэ цёмна, прыйшла да магілы Марыя Магдалена і ўбачыла, што камень адвалена ад магілы. Дык пабегла і прыйшла да Сімона Пётры і другога вучня, якога любіў Ісус, і кажа ім: «Узялі Господа з магілы і не ведаем, дзе яго паклалі». Дык выйшлі тады Пётра і той другі вучань, ды пайшлі да магілы. І беглі яны абодва разам, але той першы вучань апярэдзіў Пётру і першы дабег да магілы. І, нахіліўшыся, убачыў пакладзеную палатніну, аднак не ўвайшоў. Прыйшоў тады следам за ім і Сімон Пётра, і ўвайшоў у магілу, і ўбачыў пакладзеную палатніну і хусту, якая была на яго галаве, і ляжала не разам з палатнінай, але асобна скручаная на іншым месцы. Тады ўвайшоў туды і той вучань, які першы прыйшоў да магілы, і ўбачыў і паверыў. Бо яны яшчэ не разумелі пісання, што трэба было, каб ён уваскрос з мёртвых. Тады вучні зноў вярнуліся да сябе. А Марыя стаяла звонку ад магілы, плачучы. Калі ж яна галасіла, то нахілілася да магілы і ўбачыла двух анёлаў у белым, што сядзелі аднаго ля галавы, а другога ля ног, дзе было пакладзена цела Ісуса. І кажуць яны ёй: «Жанчына, чаго плачаш?» Кажа ім: «Узялі Господа майго і не ведаю, дзе паклалі». Як сказала гэта, аглянулася назад і ўбачыла, што стаіць Ісус, а не ведала, што гэта Ісус. Кажа ёй Ісус: «Жанчына, чаму плачаш? Каго шукаеш?» А яна, думаючы, што гэта садоўнік, кажа яму: «Гаспадару, калі ты яго ўзяў, скажы мне, дзе ты паклаў яго, і я вазьму яго». Кажа ёй Ісус: «Марыя». А яна, павярнуўшыся, кажа яму па-гебрайску: «Рабоні», што значыць «настаўнік». Кажа ёй Ісус: «Не дакранайся да мяне, бо я яшчэ не ўзышоў да айца, але ідзі да братоў маіх і скажы ім: узыходжу да айца майго і айца вашага, і Бога майго і Бога вашага». Дык пайшла Марыя Магдалена, каб абвясціць вучням: «Я бачыла Господа», і што ён ёй гэта сказаў. Калі ж настаў вечар таго першага дня тыдня, і там, дзе былі вучні, дзверы былі замкнёныя дзеля страху перад юдэямі, прыйшоў Ісус і стаў пасярэдзіне і кажа ім: «Супакой вам». І калі гэта сказаў, паказаў ім рукі і бок. Узрадаваліся тады вучні, убачыўшы Господа. Ісус жа сказаў ім зноў: «Супакой вам, як мяне паслаў Айцец, так і я пасылаю вас». І калі гэта сказаў, дыхнуў на іх і кажа ім: «Вазьміце Духа Святога. Каму адпусціце грахі, тым яны адпушчаны. Каму затрымаеце, на тых яны затрымаліся». А Тамаш, адзін з 12, званы Дыдымас, не быў разам з імі, калі прыйшоў Ісус. Казалі яму іншыя вучні: «Мы бачылі Господа». А ён сказаў ім: «Калі не ўбачу ран ад цвікоў на руках яго, і не ўкладу пальца майго ў раны ад цвікоў, і не ўкладу рукі маёй у бок яго, не ўверу».
І па 8 днях зноў сабраліся вучні ў доме, і Тамаш з імі. Прыйшоў Ісус, калі дзверы былі замкнёныя, і стаў пасярод іх і сказаў: «Супакой вам». Потым сказаў Тамашу: «Дай сюды палец твой і паглядзі на рукі мае. Выцягні руку сваю і ўкладзі ў бок мой, ды не будзь бязверным, але веруючым». Адказаў Тамаш і сказаў яму: «Господ мой і Бог мой». Кажа яму Ісус: «Ты паверыў, бо мяне ўбачыў. Шчасныя тыя, што не бачылі мяне, а ўверылі». Многа яшчэ іншых знакаў учыніў Ісус у прысутнасці вучняў сваіх, якія не запісаны ў гэтай кнізе. Гэтыя ж запісаны, каб вы верылі, што Ісус ёсць Христос, Сын Божы, ды каб верачы мелі жыццё ў імя Яго.